Хто розвітвається з ложком і спішається уставати? Миє твари, кручки, ножки і новий день біжить вітати. Гета Мікі Моль. Мікі Моль. Мікі Моль – найліпший моль. Усіх летутєнніхов король. Бо часто так здарається, що Мікі Моль перетворається у жонглера, у актера, у казочника. У бібліотеці дівосних казок три книжні молі Мікі Моль, Світлик і Мурашиний Лев записують на комп'ютери свої нові пригоди. Мікі Моль і страшний плащ. Четверта серія. Гэтая гісторія пачалася ў той дзень, калі Мікі Моль адправіўся з Філабіблоніі ў Каламбургію на вясёлае спаборніцтва ў смехатрыванні. Невядома, як і адкуль з'явіўся там страшны плашч. Пачвара націснула на распыляльнік са смутковным газам і ў момант ператварыла вясёлую краіну ў краіну змроку. Мікі Моль і капітан Дундарсвіст здолелі з'ехаць у вясёлы парк, дзе стварылі базу супраціву. Віце-прэзідэнта, пасаджанага пад хатні арышт, смутковны газ ператварыў у плаксу. Ёсць толькі адзін спосаб развесяліць яго. Трэба як мага хутчэй даць яму найсмяшнейшую кніжку з бібліятэкі. Між тым, сумныя навіны з Каламбургію сцешылі двух знішчальнікаў кніжак, дырэктара Клапотуса і ягонага асістэнта Архіцапа. Яны адпраўляюцца да страшнага плашча, каб з дапамогай таямнічага газу здзейсніць сваю мару, выкурыць з бібліятэкі кніжных моляў. Архіцап прабіраецца ў бібліятэку, дзе становіцца сведкам вяртання Мікі Моля. Ваўку ўдаецца падслухаць размову моляў і нават выкрасці адну з кніжак. Дырэктар Клапотус падступна ўсыпляе суседку моляў дражынку і зачыняе яе ў вялікім слоіку. Нягоднікі едуць на дрызіне і не ведаюць, што тры кніжныя молі на турбароліках ўжо спяшаюцца за імі. Але што гэта? Па дарозе молі сустракаюць дзіўны касмічны буфет. Гэта на зямлю прыбылі тры слоікі з сочывам. Яны шукаюць збеглага з планеты сочыўніца злачынца. З дапамогай электроннай ліпучкі пад слухучкі іншапланетнікі даведваюцца пра выкраданне гражынкі і злавесныя планы. Кніга знішчальнікаў. Молі апавядаюць новым знаёмым пра страшны плашч і ягоны таямнічы газ. Мажліва, той плашч і ёсць збеглы з іхнай планеты злачынец. Гості з космосу бяруцца за справу. Молі прыбываюць у Каламбургію. Мурашыны Леў пракрадваецца ў палац віце-прэзідэнта, знаходзіць гражынку і вызваляе яе. Тайным ходам яны вяртаюцца да Мікі Моля і Светліка, якія ў цемры ночы ўзносяць на пагорках Каламбургіі каляровых паяцаў. Гэта паяцы-семафоры. Сваімі рухамі яны не толькі развесяляць засмучаную Каламбургію, але і перададуць зашыфраванае паведамленне. Ранкам наступнага дня страшны плашч адкрывае жахлівую для сябе праўду. Нехта ўкраў ягоны кантэйнер жахлівасці, і цяпер магістр застаўся без газавай зброі. Цікава, нешта неспакойна ў шчарбатых гарах. Трэба пракантраляваць сітуацыю ў ва ўсёй Каламбургіі. Во дзіва!
Знову з'явіліся вясёлыя паяцы. Яшчэ і рухаюцца. Чакайце, апошні паяц паўтарае за папярэднім. Гэта ж анімацыйны шыфр з чалавечкаў. Смехаржант, прынясіце броненататнік. Смехаржант на варту. Слухаюся, смеху варта. Бачыш тых паяцаў? Так. Выдатна. Фікус-пікус нататнікус. Чакайце, а гэта не кніжныя молі? Так, Мікі-моль прыслаў падмогу. Смехаржант, мне трэба спусціцца і павітаць мілых гасцей. А ты, як перамалюеш усе выгіны паяцаў, дашлі мне нататнік праз пасылачную трубу на мой стол. Глянь, архіцапак, вясёлы парк. Рукі ўгору, ногі ў норы. Сапраўдная каламбургія. Прабачце, мілыя госці, за непаразуменне. Клоуны, адкаціцца. Нарэшце, я змагу асабіста пазнаёміцца з кніжнымі молямі і вашым слаўным пачуццём гумару. Не будзем траціць часу, адразу пакажу вам мой таемны план абароны. З вялікім задавальненнем кінем на яго вочкам. І акулярамі. Шеф, за галаве яго. Тіха. Чарнільніцай. Выбачайце, гэта мой нататнік трапіў вам па галаве. Нічога, нічога, гэта мая віна. Кроў, шеф! Што, кроў? Дык я паміраю. Не, гэта чырвоны атрамант. Смехаржант, правядзіце нашых паважаных моляў у медпункт. От я разумею. Телеграма напісана шыфрам з чалавечкаў. Фікус-пікус, капітане, затрымайце Клапотуса і Архіцапа, гэта шпіёны страшнага плашча, але выдаюць сябе за моляў. Подпіс: тры кніжныя молі, Гражынка і Хіхотак. Цяпер твая чарга, Архіцап. Зараз займуся, шеф. Скіну на галаву капітану партрэт віцэ-прэзідэнта. Выдатна, што вы ўжо вярнуліся, любыя молі. Мне цікава, як вы хочаце мне дапамагчы. Дапамагчы? Ну так. Будзем насміхацца. Жываты будзем надрываць. Так, бачу, што вы дасціпныя. Я чуў шмат добрага пра вашую кніжку «Молі на...» Даруйце. Падкажыце, як яна дакладна называецца, бо я забыўся. Гэта то бок мурашыны леў лепш памятае. Моліна! На... А! У
чароте. Докладно? Молі у самолете. Молі у пролете. Теплей, теплей. Молі на печи. Молі на ковдри. Здоровенькие теперь будут с клопотусом. Сто тысяч растоптанных порховок. Что с нами будет? Забрать этих негодников, посадить у мешки смеху и катапультовать туды, где у юны зимуют. Займися ими, медведик. Шеф, нас повязали. И я буду ветливым. Кони-катапульта. Кто посмел поставить паяца? Что это? Улетка? Это бунт. Теперь вы побачите, на что здольный магистр Гриллотальпа Гриллотальпос. Приступаю до своего кочаткового плана Фарбагадабра. Что это было? Вспомнил. Учора я знайшоу у коридоры такую смешную книжку, что лечь не лопнул со смеху. Але и сегодня смешно. Саправды, давно я так не смеялся. Не, магистр Гриллотальпа Гриллотальпус так поставил мой ложек, каб я заусёды уставал с левой ноги. Ничего не выйдет, хитрый плащ. Правая нога, вуаля. Але что это? Вернулись мои веселые паяцы. Да еще и танцуют. Час очунять. Як здарылася, что я, найвеселейший человек у Каламбурги, и дал переконать себе, что смех — это хвороба, а достиг и фантазия — наигоршие напасти. Дозволил зачинить себе под замок нейкому нудотнику с под черной зорки. Иду в парламент и загадаю арештовать тую почвару. Треба ж нечто надеть. Надеть. Фарбагадабра трапился. Ратуйте, страшный плащ. Теперь ты будешь мной, а я тобой. Будем неразлучными. Теперь никто не сможет на меня напасть. Зерни, как мы глядимся, идеально. Фарбагадабра. Стой, дрэнна пакроеная пачвара. Мікі-моль, выпрасуй яго маятнікам. Толькі паспрабуй, трапіш у віцэ-прэзідэнта. Беражыся, пачвара. Зараз пакаштуеш маёй лазернай шпагі. Злазь з віцэ-прэзідэнта. Не дачакаешся.
Я помогу расшпилиться. Тор Богодобра. Торопился? К стене? Не? И он мне торопился. Осторожно, Грожинка. Ловите его. Ловите. Фарба. Гадабра. Кто тут? Это вы. Так, это мы. Теперь керуем лимузином. Драпежное сочиво. Як вы меня знайшли? У Шчарбатых горах, где ты приземлился, мы зауважили шрубки от твоего слоика скафандра. З якого ты вылился? Ты знайшов покинутый плащ и капелюш, залез у их и выдаешь себе за страшный плащ. Просто фантастика. Мы знайшли контейнер жахливости и теперь забираем на сочиуницу. Я николи не вернусь на ту безглуздую планетку с космичной пенки. Мне там млосно. Я выходжу. Дурни, як я их ошукал. Это ж его высокость. Вы, здрадники нездары. А такого и чуем. Як вы смеете. Як хочу, так и смею. Починаем заключный фейерверк. Ти наши ракетницы до запуску готовые? Подрыхтовать. Штучные огни для стрелу. Где б тут сховаться? Залезу в одну с трубок. Никто не догадается, у якую. Я зауважу, як страшный плащ схавался в одну з трубок. Запал огонь. Ах, як пригожа. Як весело. И достипно. Браво. Гляньте туды. Фарба Гадабра. Это страшный плащ. Разлетелся, як дым. Бачите, кто у лимузине? Витаем вас, Молли. Наша миссия законченная. Мы забираем контейнер и отлетаем. На нашу планетку. Куды? Туды, где нам светит веселая зорка. Сябры, дякуем за допомогу. А я мушу вам подяковать, что забираете с земли контейнер жахливости. Забирайте лимузин, бо он жахливо коптить. Просто фантастика. У нас для вас так само подарунки. До меня вернулись силы, а до меня киёчек. А это для спадара Светлика. История в находництву, а я уже стратил всякую надею. Ты николи б я ей не знайшёл. Наши ярадары засякли я ей у дупля старого древа. А кто я ее туда закинул, га? Клопотус и архицап. Это яны.
Нам яны не потребные, бо земных жахливостей мы не избираем. Який сорам! Ведаю, гэтые экземпляры пасуюць хутчэй да нашага музея. Але найперш яны як след папрацуюць у бібліятэцы. Ім трэба шмат кніжак пасклейваць. Мы пасклейваем. Ой, мама! Да пабачэння, сімпатычныя касмічныя джэмікі! Сябры, паяцавы тэлеграф дасылае навіну. Зірніце. Залп штучных агнёў удаўся. Сталіца здабытая. Падпісана капітан Дундарсвіст. Перамога! Гляньце! Каламбургія ад вуха да вуха. Не зразумеюць горы, што такое жарт і каламбур. А для нас у небе зяе зорка гумару. Свяці над намі зорка і не гасні. Шлі весткі з чароўнай краіны, вядзі нас за сабой, барані ад нядолі, а тым, хто разгубіўся, вярні радасць жыцця. Да лусты хлеба падары нам зорка як мага болей вясёлых казак. Нам ешьте с краю.